ефіри «Зона свободи». Привітання. У празькій студії я, Олександр Лукашук. Разом со мною мої колеги. Юрій Дракохруст, аналітик Центральної служби новинів Радіо «Свобода» Брайан Вітморт. І на відеосувязі з Мінськом аналітик Білоруського інституту стратегічних дослідувань Денис Мільянцов. Сьогодні у програмі. Супрацовництво Білорусі і НАТО виросло і може пошириться. Сенсаційна заява американських політологів. Тиха білоруська дипломатія. Які переміни на Західнім фронті? Новий держсекретар США і виклики авторитарних режимів. Чи можливі зміни? Поважані глядачі, з цього понеділка новий держсекретар США Джон Керрі заступає на свою посаду. У нього починається перший працовний день. Ён так само поводле своей посады уваходзіць у раду кіраўнікоў замежнага вяшчання Злучаных Штатаў, часткай якога з'яўляецца і Радыё Свабода. І першае пытанне вось, Брайан, да вас. Што азначае прыход сенатара Керрі, доўгатэрміновага кіраўніка сенатскага камітэта замежных справаў, на пасаду дзяржсекратара? Перш за все, для постсоветской просторы, для России, для Беларуси, для Украины будет перезагрузка, перезагрузки. Я думаю, что перезагрузку уже перезагрузили. Перезагрузка была выником конкретного часу и конкретных потребов у обоих боков. У России была отлига часов Медведева, якая супала с приходом Барака Обамы на президентскую посаду у Злучаных Штатов. У Злучаных Штатов были свои конкретные потребы в связи с транзитом войскового обсталявания в Афганистан и с иранским кризисом. Я думаю, что та перезагрузка досягнула своих метов. И она, так сказать, и шла своей чергой. Адліга ў Расіі скончылася, а Расія, як здаецца, не зацікаўленая ў працягванні добрых адносінаў з США. Таму я думаю, што фактычна ідзе перазагрузка, але яна не мае істотнага дачынення да новага дзяржаўнага сакратара Керрі. Я думаю, што Керрі будзе працягваць курс замежнай палітыкі Абамы. Я не чакаю нейкіх рэзкіх зменаў. Варта тут падкрэсліць, што гэта не дзяржаўны сакратар фармуе замежную палітыку, а прэзідэнт. Так што Керрі будзе праводзіць замежную палітыку Абамы. Таким чином, у своєму відказі Брайан фактично не влічив навіть можливо докладняти позицію Керрі відносно опошньої авторитарної країни у Європі, опошньої диктатури Білорусі. Ось, Денис, скажіть, а з чим асоціюється для вас, для білоруських інтересів, для білоруського питання призначення менавіта Керрі на посаду держсекретара Злучених Штатів? Я тут згодний абсолютно з колегами. Я думаю, що для Білорусі не буде вельми шмат зменів, як, в принципі, для Росії, то, що приходить новий державний секретар. Поскольку, справді, знішню політику, пріоритети знішньої політики задаються найперш президентом, і у знішньої політики Злучених Штатів завжди на протягу останніх 10 років была такая пераемность. Что дотычить миновито Беларуси, то зараз Беларусь, конечно, далеко не приоритет в Злученных Штатах. Гандаль помеж Беларусью и Злученными Штатами вельми маленький, интересов стратегичных в этом регионе в Беларуси, у приватности у Злученных Штатов нема. Тому, хоча за все, политика будет такая досить принциповая. Штаты будут дотримливаться тих принципов, тих програм, акта об демократії в Білорусі, які були прийняті раніше, і навряд чи варто чекати ніяких нових заходів, хоча я думаю, що новий державний секретар може зробити ніяку в ближайший час заяву у тим ліку, яка буде дотичити і Білорусі. Юрій, ось і Брайан, і Денис Мільянцов підкреслили, що зовнішню політику США, в принципі, визначає Білий дім. Президент і а уже дзяржсекретар, дзярждепартамент з'являється, її ажыццяўляюць. Калі б поставити питання ширей, які фактори, по-вашому, на другі термін Обами будуть визначати білоруско-американські відносини? Ну, ведаєте, я, відаць, не погоджуся, чи не цілком погоджуся з колегами. Магчыма, якби і спадар Керрі, і спадар Обама і меркуюць, якби дзейнічаць паводле тренду. Але мне здаецца, ўжо зараз можна вызначыць пэўныя выклікі,
якія, так би мовіць, будуть кинуті Злученим Штатам, і на які так чи інакше доведеться відказувати. Ну, один з викликів, можливо, ми про це поговоримо, це можливий, так би мовіць, поворот, пропанова офіційного Мінська, про нову перезагрузку, про новий діалог. На це буде варто відказувати. Магчыма, Злучаныя Штаты не будуць у гэтым працэсе першымі, але вось на гэта не зважаць, ну, будзе цяжка. Болей ж таго, я б сказаў, ёсць дзве, а дакладней тры структурныя кропкі, на якія таксама варта будзе штосьці адказваць. Адна з іх это Евразійскі Союз. Як ми пам'ятаємо, Путін сказав, що к 2015 году повинен бути створений. Нагадаємо, хто туди планує? Ну, на сьогоднішній день це Росія, Білорусь, Казахстан. Що це буде таке, як це буде таке, покуль це невідомо, але, ну, от це некая нова геополітична архітектура. Це новий політичний, геополітичний дизайн, і навряд чи Злучені Штати будуть на це глядіти так філозофську, причому не с, тут справа вже не в Білорусі, як такої, тут справа у Росії і її політиці на постсовєтській просторі. Я ще одна кропка – це президентські вибори 2015 року у Білорусі. І знову ж, навряд чи Злучені Штати – це вже абсолютно так не буде цікавити. Ну, які... Як пройде, так і пройде. По меншій мірі і у 6-му, і у 10-му році це їх цікавило, і це мало певні наступства, викликало певні зміни американської політики. І нарешті, як висвітляється, я думаю, ми про це ще поговоримо, це 2014 год, вивод військ коаліції з Афганістану. Це справді... Сапраўды вельмі цікавы момант, які літаральна цяпер пачынае выходзіць на першыя планы парадку дня. У студзені Александр Лукашэнка запрасіў у Мінскі, адбылася сустрэча з групай даволі уплывовых кансерватыўных палітолагаў амерыканскіх з Джеймстаун Фаундэйшн, з фундацыі Джеймстауна. І вось учора ўвечары, якраз перад нашай праграмай, президент этой федерации, один, этой фундации, один из тех, кто был на этой встрече, Глен Хавард, прислал мне официальный стейтмент, пресс-релиз с нагоды этой встречи. И вот что там, принамсі, говорится, цитата. Делегація Джеймстаунского фонду отримала всеобдимную информацию от Белорусского министерства замежных справ. Министерство обороны і керівництво білоруської чигунки, значить, три установи. МЗС, Міністерство оборони і керівництво білоруської чигунки. Про роль Білорусі у повночній сітці поставок Northern Distribution Network, яка забезпечує поставки американські і натовські війська у Афганістані. Маршрут проходить з литовського порту Клайпіда праз Білорусі далі у Афганістан. І ось важна річ, яку я спеціально позначив, хотів би звернути вашу увагу. У минулым годе объем товаров и материалов, которые проходят транзитом праз Беларусь у рамках этой повночной сетки, подвоился. Беларусь будет отыгрывать еще большую роль у зворотном транзите, когда силы США и НАТО будут выходить из Афганистана у 2014 году. И опошняя фраза из этого пресс-релиза. Варто отзначить, что Беларусь пошла на такое супрацовніцтва со Злученными Штатами и НАТО, будучи под заходними санкциями. Конец цитаты. Денис, как бы вы прокомментовали вот это поведомление Джеймстаун, фундации Джеймстаун? Это, на самом деле, ничего нового в нем нема. Беларусь супрацовничая с НАТО давно и достаточно успехово. Проблемы, конечно, есть на высоком и высшем уровне, але белорусский представник завжди заседая у Совете Евроатлантического партнерства. Есть представительство при НАТО, выполняются специальные программы партнерские, которые расписывают мероприемства на год-два. Вот. И там как раз вельми шмат, вельми великий перелик супольных мероприемств.
аж до сумесних військових учень під ідеєю НАТО. Ось і у гэтым Беларусь усім удзельнічала на протягу апошніх 10 год, нормально будучи і під санкціями, і не під санкціями. Тому ось такий узровень технічного супрацовництва, середнього узровню супрацовництва він протягувався і буде протягуватися, я думаю, тим більше, що у приватності, що дотичить гэтых транзита військових товарів през Беларусь в Афганістан, то Штаты за гэты транзит платят достатково великие гроши, и тому официальный Минск натурально зацікавлен в гэтым, не зважаючи на узровень политических отношений с Вашингтоном. Юры, и ваш анализ вот этих чарований, которые появились литерально этими днями про оценки, что значится, как по величине того, что отбылось в признании с минулым годом этого транзита, это и перспективы на 2014 год, год перед выборами белорусскими, ну и, конечно, за уваги, что все это отбывается под час санкций. Ну, ведаете, я тут изнов же, может, не зусім погоджуся с Денисом. Одна справа – это некие посяджения в Брюсселе, там, в учении, а тут это реальная экономия грошей и экономия крови. Можна не весці про диктаторську Білорусь, можна весці про Пакистан. Але там Аль-Каїда розмову про права чоловіка ввогулі не розуміє. Вона просто стріляє і забиває американських солдат. Ось. Але, ведаєте, мені здається, що концептуально, ось ця інформація нічого не міняє. Тому що ми чуємо шмат розмовів, що нельга продавати принципи за нафту. Мовляв, ось там откуль-небудь з Азербайджана поступає нафта, і, мовляв, за гэта зачиняють в очі на там порушенні правов чоловіка. Ну, справа в тим, що транзит это такая ж доброта. Коли нельга продавати принципи за нафту, то нельга продавати принципи і за транзит. Ну, є самоліти, є глобус круглий, можна так сказати, іншими справами, іншим способом. Інша справа, тобто концептуально є дилема. Ті, скажімо, Злучені Штати, Захід відстоюють певні принципи і за це дорого платять. За тое, што яны адмаўляюцца там ад нафты, ад транзіта, ці яны, так бы мовіць, прынцыпы крыху карэктуюць. І тады, так сказаць, ёсць і транзіт, ёсць і нафта, і ёсць іншае. Это дылема. Я не скажу, што тут ёсць вот такое рашэнне правільнае, а такое неправільнае. Брайан, наколькі вось гэтая дылема супрацоўніцтва з аўтарытарным ці дыктатарскім рэжымам па пэўных накірунках, наколькі яна ёсць яшчэ прадметам спрэчак у амерыканскім грамадскім думкі. Як вогле вы прачыталі вот это паведамленне Джеймстаун Фаундэйшн? Што ён азначае з пункту гледжання палітыкі, інтарэсаў, маральнай палітыкі? Я думаю, што трэба ведаць некаторыя дэталі гэтай сітуацыі, перш чым рабіць нейкія высновы. Мы дакладна не ведаем, што тут насамрэч адбываецца. Калі прымаць гэтае паведамленне за чыстую манету, дык можна сказаць, што мы маем дачыненне з рэалпалітык, якой займаюцца ўсе бакі. Злучаныя Штаты патрабуюць транзыту маршрутам, на якім знаходзіцца Беларусь, а Беларусь патрабуе грошай, без якіх, я ўпэўнены, гэтага не адбываецца. Да таго ж, як мне здаецца, Лукашэнка хоча стаяць адной нагой на Захадзе, каб скарыстаць гэтую сітуацыю супраць Расіі, калі яму спатрэбіцца. Так што ўсе займаюцца рэалпалітык. А самае цікавае пытанне тут, наколькі Расія пагаджаецца з гэтай сітуацыяй. Міністерство замежних справ Білорусі почало займатися заміжними справами Білорусі. Прикладно гэтак оцінюється апошнім часом дипломатичну активність Білорусі на Західнім фронті. Про гэта далі у програмі. Зона свободи. Протягуємо передачу. У апошнія місяці білоруська дипломатія розвіла незвичайну активність на заходнім накірунку. Зустрічі з представників заміжно-політичної служби Еврозв'язу, з керівником кабінету генерального секретаря Ради Європи, з послами заходніх країн, у консультації з представниками Міністерства заміжних справ Литви, гутарка з Міністерством заміжних справ Чехії. Ось неповний спіс контактів і зустрічі міністра заміжних справ Білорусі Владимира Макея з заходніми дипломатами за останні два місяці.
Під час зустрічі міністра з Олександром Лукашенком на цьому тижні було заявлено, що це елементи стратегії поліпшення стосунків Білорусі з Заходом. Денис, ви згодні? Коли поглядіть на ту активність, яка була справді розвита білоруським МЗС на протягу і снежня, і студеня, і улічуючи те, що є програма, узгоднена з президентом, то справді так. Я думаю, що тут ми маємо досить серйозний намір поліпшити відносини з Європейським Союзом. Це менавіта для чого наймався, призначався теперішній міністр заміжних справ господар Макей, бо Міністерство заміжних справ послідовно спробує наладити контакти з Заходом. Ось уже на протягу тут не двох, можна пригадати ще і в осінські некоторі події зустрічі, то ось МЗС справді спробує послідовно сплести знову це поучення, яке було розірвано під час і дипломатичних конфліктів минулого року, і під час, звісно, президентських виборів. Ну, але, як ви казали, що у Америці не Держдепартамент і навіть не Держсекретар визначає зовнішню політику, а Білий дім, і так само і в Білорусі, вірогодно, можна сказати, що не Міністерство заміжних справ і не міністр заміжних справ визначають білоруську зовнішню політику. Давайте згадаємо один фрагмент з заявою Олександра Лукашенка під час його недавньої пресової конференції. Я задаю вам вопрос, ну, коль вы такие демократичные, вы цените человека, его свободу, его жизнь, вы зачем Ливию разбомбили? Французы были в авангарде этого. Вы зачем Ирак уничтожили? И вы даже ни перед кем не извинились, не то что перед общественным мнением, вы даже перед иракцами не извинились, какое вы там оружие нашли? Что творится в Афганистане? Почему вы нам, от нас требуете непонятно что, а сами творите? На порядок бесчинствуете больше в мире, чем те претензии, которые вы нам предъявляете. Вот в чем вопрос. И вообще, если вы хотите с нами наладить отношения и видите, что у нас что-то не так, мы тоже у вас видим немало недостатков, ну так вы садитесь за стол переговоров, и давайте будем эти проблемы обсуждать. Но вы же не хотите это делать. Значит, вам не надо эта нормализация. Потому что нормализация начинается со слова. Мы должны сесть и начать разговаривать. Вот, Юрий, так что в этом контексте означают кроки Министерства замежных справ? Новые спробы некого порозумения с Заходом, ці... просто тіла рухи, які не мають ніякої виразної задачі. Ну, видите, я думаю, що я б назвав вот это покуль таким активним пусканням пробних шаров. Тому що спроби неяк повернуть в адворотний бок стосунки, яны вось на протягу двух апошніх гадоў со снежня 10-го году рабіліся неаднаразова. Як мы памятаем, у верасні 11-го году, ну, амаль ужо, што называецца, было на мазі пасля візіту балгарскага міністра замежных справаў, але тады это не атрымалася, таму што, зразумела, бакі маюць свае інтарэсы. Але вось я бы сказаў, што вось гэтыя шчыраванні Лукашэнкі, яны, на мой погляд, абсалютна ўкладаюцца ў гэтую, так бы мовіць, у гэтае актыўнае пусканне пробных шароў, таму што калі ты гатовы ісці на нейкае пагадненне, на некую здзелку, то публічна ты якраз павінен паказваць, што ты дужы, што ты нікого не баішся. Але разам з тым, вот в этой цытаце Лукашэнкі, там вось такая палымяная рыторыка, яна амаль у стык з прапановай. То есть ён кажа: "А чо вы Лівію разбомбілі, хаця мы вам это даруем. Давайте сядзем, пагаварым". Денис, вось заўсёды в такіх выпадках хочацца задаць пытанне, чаму цяпер? Ну, скажем, я маю на увазі вот эту вот активность и спроба полепшить отношения с Заходом. Ну, с политическими вязнями ситуация не изменилась. С экономичным кризисом, коли позиции Беларуси были
значно ослаблена економічно в 2011 році. Потіху з його відбувається стабілізація, там росте зарплата. Які причини, мотиви менавіта тепер починати такий, по-вашому, рух? Тут, насамрэч, цілий комплекс причин. По-перше, почнемо з економічних. Ви сказали про стабілізацію. Я б тут не погодився зі стабілізацією. Хоча й зараз нашмат гірші економічні умови, чим вони були год тому, два тому. У 2011 році Росія фактично вирятувала білоруську економіку під час економічного кризису. І, згадаємо, на протягу минулого року реалізовувалася так звана розтваральна схема. То бок, коли реалізуються ось такі от схеми взаємоотносинів з Росією, відповідно, офіційний Мінськ навряд чи може собі дозволити некі телорухи у західний бок. А зараз що ми маємо? Зараз ми маємо тое, што закрытая вось гэта растваральная схема. Зараз мы Беларусь не будзе атрымліваць такіх прыбыткаў, і незразумела, ці будуць нейкія новыя схемы. Пакуль што замены вось гэтым растваральнікам няма. Гэта першае. Па-другое, з паліўным балансам таксама незразумела. Ён не быў на год узгоднены. Зараз Беларусь атрымлівае нафту па старых коштах, на старых умовах толькі за першы квартал. І ідуць вельмі складаныя перамовы, што там будзе далей. І тому ось в таких умовах, коли ще треба віддавати позики, проценти виплачувати по позиках у гэтым годі, то, відповідно, вельми добре мати некі запасні махчимості, тому ось такі телоруки на заходнім боку, яны перш за все покликаны знайсці фінансування у міжнародних фінансових структур. Другое, гэта тое, що, в принципі, ось така політика закручування гаек, яна свою задачу вже виконала. То есть, коли президент Беларуси хотел отпомстить своим оппонентам, он им уже отпомстил, он показал им их место, принизил их и так далее. Он хотел заховать свой твар после президентских выборов и выставления потребований с боку ЕС. Он его заховал, он показал, что Беларусь не идет на компромиссы, что мая мощную позицию, что это крепкий орешек для Евросоюза и США. И опошнее то, что склалась, в принципе, вельми реальная геополитическая ситуация, якая у нечем нагадывает 2008 год. Тогда был конфликт России с Грузией, Европейский Союз был вельми этим заклопочен и пропоновал усходнее партнерство. Зараз Захад вельми заклопочен новым проектом России Евразійським Союзом, і, відповідно, треба нешто супрацьпоставляти гэтаму. Плюс на падыходзе літоўская прэзідэнцтва ў Еўрапейскім Саюзе, і Літва адным з прыярытэтаў высоўвае якраз такі рэанімацыю ўсходняга партнёрства. І тут няпэўнасць ёсць таксама і ў Злучаных Штатах, і ў ЕС, што будзе з рэгіёнам у цэлым. І Беларусь, і Украіна, і Малдова ў нечым таксама дэманструюць, что они находятся, вот, балансуют помеж России и Европейским Союзом, и там памятаем о питаниях, это молдовские, коли полова населения выступая за долучение до мытного союза. Тенденция аутократичная в Украине, и вот тут как раз таки Заходу, заходняя политика чувствует, что треба нечто пропоновать, в том лику и Беларуси. Поведно, Минск спробует скористать вот эту добрую конъюнктуру на свою користь. Юрій Брайан, ви чули аналіз, який пропонував Дзяніс, і один аспект його – той, що новий виклик зараз стоїть перед Злученими Штатами і перед Еврозв'язом. Це та активність, яку розвиває Росія, ми про це говорили в регіоні, і тенденції во всьому регіоні. Іншими словами, на порядок дня раптом чомусь становиться знову поняття незалежності, суверенітету, самостійної політики цих країн в цьому регіоні. Яка, по-вашому, лінія поводзінаў більш верагодная, як з боку Європи, гэтак і США? От, Брайан, ми говорили, що в понеділок новий дзяржсекретар Керрі становіцца. Ви казалі, звісно, що це буде протяг політики, але все-таки я нагадаю нашим слухачам, що у красавіку 2011 року Джон Керрі горячо підтримав протяг терміну дзеянню акта аб демократії Білорусі. І він заявив, що, цитата, нельга дозволить опошней диктатуры Европы иснавать без отпору. А еще ранее, у студзине 2011 года, в газете Washington Post, и он надруковал свой артикл разом с сенатором Либерманом, в яким фактично они выклали программу жесткой политики относно официйного Менску.
Там былі адресныя санкцыі, эканамічныя санкцыі супраць беларускіх чыновнікаў, супраць беларускіх прадпрыемстваў, спыненне любога прадпрыемства, супрацоўніцтва з беларускімі ўладамі. Ці стануць гэтыя прапановы, ці памятае іх Керрі, ці вернецца ён да іх? Нам варта памятаць, што калі Керрі гаварыў гэтыя словы, ён быў сенатарам. Ён быў незалежным чалавекам, ён сам быў сабе начальнікам і мог казаць, што хацеў. Цяпер ён працуе для Барака Абамы. Ён цяпер абавязаны праводзіць замежную палітыку Барака Абамы. Керрі будзе ўсяго адным сярод шматлікіх галасоў, якія будуць уплываць на Абаму. Абама будзе прыслухоўвацца да голасу Керрі, але Абама будзе прыслухоўвацца і да голасу Джо Байдена, да голасу Чака Гейгела, калі сенат зацвердзіць яго міністрам абароны. Але адна рэч, якая застаецца нязменнай у камандзе Абамы, якая займаецца замежнай палітыкай, гэта тое, што там знаходзяцца рэалісты. Дзеніс і Юры, вось на развітанне вам задам пытанне не аналітычнае, але тое, якое, магчыма, больш за ўсё па выніку цікавіць слухачоў свабоды. Тое, што мы назіраем апошнія два месяцы. Тое, што мы ўведваем, што адбываецца і ў Беларусі, і на Захадзе адносна Беларусі. Якую вы з гэтага зробіце выснову? Ці магчымыя ў гэтым годзе, в 2013-м, дзве рэчы? Вызваленне палітвязняў і зняццё санкцыяў супраць рэжыму. Дзяніс, як вы ацэньваеце патэнцыял таго, што мы назіраем на пачатку? Я думаю, што цалкам магчыма. Гэта ўсё было магчыма ў 2011 годзе, калі б сапраўды інструменты былі крыху іншыя выкарыстаныя пры гэтай тайнай дыпламатыі, так бы мовіць. І калі б усё атрымалася, як яно было задумывалася. Зараз, от гледачы па тым, якім чынам настроены і МЗС, і ўвогуле, скажам, кіраўніцтва Беларусі, то цалкам магчыма, што яны пайшлі на такі крок. Тут, конечно, все залежит от іншого боку, от Европейского Союза, и тут как раз таки промоутеры поляпшения ситуации с Беларусью в 2008 году зараз как раз таки выступают категорично супраць гэтага. Калі их удастся пераканаць, то, в принципе, это абсолютно верагодная речь. Наконт санкций, сапраўды, ці будзе официальным Менск рабіць кроки паза вызваленнем палітычных зняволеных, таму што фармальна ёсць патрабаванне, напрыклад, рэабілітацыі палітычных зняволеных, на што афіцыйны Менск з цяжкасцю можа пайсці, таму што гэта юрыдычнае прызнанне сваёй памылкі. І тут пытанне, ці закрые Еўрапейскі саюз на гэта вочы, ці не. Тут пытанне крыху больш складанае. Ігор, тое ж самае пытанне да вас. Пачатак знешнепалітычны беларускага года палітычнага. Ці па-вашаму на працягу гэтага календарнага года магчымае вызваленне палітвязняў і скасаванне санкцый? Ведаеце, я хачу літаральна на два слова вернуцца да аналіза Дзяніса, з якім я яго віншую, я літаральна два словы дадаў. Я думаю, што па-першае, на сітуацыю ўплывае тое, што афіцыйнаму Менску ў гэтым дыялогу не столькі трэба заходні грошы, колькі так бы мовіць, дэманстрацыю магчымасці альтэрнатывы. То есть паляпшэнне адносінаў з Захадам – это насамрэч інструмент размоваў з Москвой. Бо зараз этот варіант просто адсечаны, і Менск застаецца просто сам насам з Расеяй. Другі момант, я думаю, які можа і будзе ўплываць на заходнюю палітыку, это тое, што тая палітыка санкцый, якая была, ну, хтосьці кажа, што яны былі за слабыя, хтосьці кажа, што яны былі занадта жорсткія, ну, яна прынцыповага плёну не дала. Колькасць палітвязняў зменшылася, але яны застаюцца, і палітычны рэжым значна больш жорсткі, чым быў, скажам, у 10 годзе. І мне здаецца, ну, я б сказаў так асцярожна, што ўсё ж такі вот эта сітуацыя адкрывае вакно магчымасцяў. І вызваленне вязняў, і, ну, калі не скасаванне, то замарожванне санкцый, редукцыя санкцый, змяншэнне санкцый. Я думаю, што это цалкам магчыма. Апошнія два гады усе перамовы на заходнім накірунку праходзяць пад знакам палітвязняў. Гэта Ігар Алінєвіч, Мікалай Евтухович, Алесь Бяляцкі, Євген Васькович, Змісер Дашкевіч, Мікалай Дзядок, Эдуард Лобов, Васіль Парфянков, Артём Прокапенко, Павел Сівярынец, Мікола Статкевіч, Александр Францкевіч. Разам яны правялі за кратамі ўжо 27 гадоў, 2 месяцы і 8 дзён. Іх імёны, іх лёсы –
Контекст тих подій, про які ми думаємо, сперечаємося, шукаємо відкази разом.